Тэхніка 5-4-3-2-1. Тэхніка 5-4-3-2-1 дапаможа вам хутка вярнуцца ў тут і цяпер праз вашыя органы пачуццяў. Мы будзем паслядоўна засяроджваць увагу на 5 органах пачуццяў, а менавіта на зроку, слыху, нюху, дотыку і смаку. Мэта тэхнікі перамясціць вашу ўвагу з думак і перажыванняў на навакольны свет і ваша цела. Зручна сядьце. Адчуйце, як вашы ногі стаяць на падлозе. Адчуйце, як вы сядзіце, як дышыце. Павольна зрабіце ўдых і выдых. Удых і выдых. Зрок. Паглядзіце вакол сябе. Назавіце 5 рэчаў, якія вы бачыце. Гэта могуць быць дробныя дэталі і вялікія аб'екты. Проста назірайце, без ацэнак. Назавіце іх уголас ці пра сябе. Чатыры. Дотык. Перанясіце ўвагу на сваё цела. Назавіце 4 рэчы, якія вы адчуваеце. Гэта можа быць апора ног на падлозе, спінка крэсла, мяккасць адзення. Адчуйце сябе ў сваім целе. Акрамя таго, вы можаце дакрануцца да аб'ектаў, якія побач з вамі. Тры. Слых. Пераключыце ўвагу на гукі. Назавіце 3 гукі, якія вы зараз чуеце. Гэта можа быць дыханне, цішыня, чысці голас недалёка. Проста слухайце, не спрабуючы штосьці змяніць. Два. Нюх. Назавіце 2 пахі, якія вы адчуваеце. Калі пахаў няма, прыгадайце 2 прыемныя пахі, напрыклад, пах кавы, свежага паветра. Адчуйце іх. 1. Смак. Звярніце ўвагу на адчуванне смаку. Які смак ці адчуванне прысутнічае зараз? Магчыма, лёгкая свежасць, сухасць або нейтральнасць. Проста адзначце гэта. Зрабіце 1 глыбокі ўдых і павольны выдах. Павольны ўдых і глыбокі выдах. Апошні павольны ўдых і павольны выдах. Вы цалкам тут, у сваім целе, у гэтым моманце. Памятайце, што вы можаце вяртацца да гэтай тэхнікі ў любы момант, калі адчуваеце хваляванне альбо губляеце засяроджанасць. Гэта час, каб пабыць з сабой спакойна і прысутна.